Привітанне, сябры, вы ў жывым эфіры Белсату і зараз аналітычная праграма размова. З вами вядучы Віталь Цыганкоў. Недавно были опубликованы полные документы об интеграции, которые подписали Путин и Лукашенко еще 4 листопада. Ці изменилась их оценка, насколько глубоко пошла белорусско-российская интеграция? Ці створая Менский режим новый уровень репрессии, переходячи на свояков и майомость лидеров протесту? Гэта и да інші питання меркуем разом с сегодняшним гостем размовы. На совязи аналитик Белорусского института стратегических исследований Вадим Мажейко. Вадим, добрый вечер. Привет, Анита. Ну, вот опубликовали спочатку, нават было с таким оттенем сенсации, потом оказалось, что документы гэтые довольно давно уже были в открытом доступе. Ну, тем не менее, только зараз грамадство звернуло увагу. И первая реакция была, что да, на самой справе это больше серьезно, чем думали спочатку, але уже другая реакция аналитичная была, что все-таки может быть и ничего там особливо нового. Вот сярод гэтых реакций, якое ваше ставление, что для вас гэты цалкам опубликованные документы нечто прояснили в этой ситуации, насколько все-таки гэты так званые дорожные мапы выглядают серьезные погрозы суверенитету? Ну, сапраўды, калі былі знойдзены з дапамогай нашай нівы гэтыя тэксты дарожных мапаў ці, як цяпер іх называюць, саюзных праграмаў, то, канешне, мы пабачылі болей канкрэтыкі, у тым ліку канкрэтыкі і пра больш шчыльную інтэграцыю, пра там наднацыянальныя органы. Але, мне здаецца, галоўны д'ябал не ў гэтых дэталях на паперы, бо на постсавецкай прасторы існуе вялікая традыцыя подписание гучных паперов без аніякага, ну, фактичного у будучині виконання. А д'ябал акурат у тим, що ось за гэты гучне абмеркування дорожних мапов, до якого було шмат уваги незалежних мед, громадств, експертів, за гэтым усім проходять протести, у яких сапраўды повелічується реальний вплив Росії. І ён не у паперах, не у союзних програмах, а у тим, як повстали так не особливо заважно ось гэты военно-подрыхтовшие центры российские на территории Беларуси, якія, ну, фактично, по сутности, мало чем адрозніваюцца ад вайсковых базаў, як ось признание Крыма Лукашенком риторичное, якое тягнулося шмат год, як оно тепер вельмі легко отбылося, і, зрэшты, як пераорентуется транзит і фактично экспорт і беларускіх там нафтапрадуктаў у перспективі, і бачимо зараз акурат конфлікт вакол калійных угнаєнняў, і як гэта ўсё пераорентуецца логістыка на расійскія порты. На мой погляд, гэта ўсё рэальныя прыкметы таго, што залежнасць Беларусі ад Расіі цяпер павялічваецца, і яны куды больш рэальныя і куды больш сур'ёзныя, калі там глядзець з пункту гледжання пагрозаў, чым тыя ці іншыя словы ў дарожных мапах. То бок можна сказаць, што Москва, не мяняючы стратэгіі, але, як мне падаецца, змініла пэўны накірунак з палітычнай інтэграцыі, калі яна вырашыла, што гэта ўжо не так важна, усе гэтыя там заявы ці нейкія там наднацыянальныя, каторыя ўсё роўна не будуць працаваць, нейкія структуры, а важней гэта эканамічная і ваенная сфера. Можна сказаць, што мы назіраем змену гэтага накірунку? Ну, я б сказаў, што стратэгія ў Расіі адна, гэта павялічваць свой уплыў на постсавецкай прасторы, фактычна ў той ці іншай ступені імкнуцца калі не да адраджэння ў розных выглядах імперыі, але да таго, каб гэта постімперская прастора групавалася вакол Расіі. І Расія проста ідзе да гэтага рознымі шляхамі. Недзе можна заахвочваць партнёраў праз палітычную інтэграцыю, недзе можна праз бяспеку, як ось мы бачылі яскраў прыклад з Арменіі, недзе пэўна ступень эканамічнага ўзаемадзеяння, недзе мяккая сіла, ўсе гэтыя фонды Грачакова, недзе праз прапаганду праз расійскае тэлебачанне, ці як было з Лукашэнкам, аказваючы ў нейкі крытычны момант такія прапагандысцкія паслугі, то рознымі шляхамі, але падыход да Расіі адзін. Вертаючыся зноў у імперію. А ісці да гэтага можна па-рознаму. Расія ж не прынцыпова, які будзе да гэтага шлях. Галоўны вось канчатковы мэта і галоўны гэты накірунак. Таму Расія і ідзе па розных шляхах. Вось тут табе і саюзныя праграмы, тут табе і лагістыка. Вось бачым зараз новы амбасадар, зноў чалавек сур'ёзны,
певно, на нейкі незначныя пазіцыі яго не прызначалі. Таму Росія ідзе рознымі шляхамі, і пакуль бачыць, што агульны каэфіцыент пазітыўны, Беларусь уцягваецца, то і добра, Расія гэта і задавальняе, і патрэбы спяшаць, каб менавіта сёння гэта было палітычна, то няма. Расія можна можа ісці часам і акольным шляхам, але калі ён не задавальняе агульны кірунак, то чаму не? То, что Лукашенко за апошние там тыдні, месяц, як мінімум два разы заговорил там про лёс беларускай мовы, як бы люди, якія ведаюць его трошки больше, чем один день, разумеюць, что гэта не тая речь, якая его так духовно хвалюе, вось, калі сказаць вельмі мягка. А вот ён заговорил, які в этом палітычны сэнс? Ён можа адчуў, што вось гэтая некая залежнасць ад Москвы надта вялікая, і што ён думае, што ён заговорыць про лёс беларускай мовы і зараз што, беларусы пачнуць его падтрымліваць у барацьбе супраць расійскага агрэсара? Вы бачыце нейкі вот палітычны сэнс у гэтых заявах? Ну, сапраўды так, канешне, можна раскладаць дзеянні Лукашэнкі і цалкам слушна зазначаюць, што яны ж не надта разумныя, не надта стратэгічныя. Ну, то па шчырасці тое, што зараз паспрабаваў выставіць сябе нейкім клапатлівствам пра беларускую мову, выглядае не самай моцнай стратэгічнай палітычнай памылкай Лукашэнкі. Канешне, Лукашэнка адчувае, што ўзрастае ягоная залежнасць ад Расіі, ён аб гэтым не пакоіцца больш, чым хто іншы, некі там заўзятыя каментатары, якія бачаць у кожным кроку проста паглынанне Беларусі Расіі, дык Лукашэнка яшчэ больш зацяты, чым такія людзі. Канешне, ягоная не пакоіць. А праблема ў тым, што і логіка ягоных палітычных дзеянняў такая, што сваімі ж рукамі ён гэтую залежнасць паглыбляе. Так, ён баіцца быць паглынутым Расіяй, але яшчэ больш ён баіцца быць паглынутым беларускім народам. І якую пагрозу ён адчувае ў пэўны момант большай, ад яе ён і бяжыць. Таму, канешне, немагчыма было пачуць развагі Лукашэнкі пра важнасць беларускай мовы, напрыклад, таму ў верасні 20-го года. А зараз вось ён пачынае так казаць, так, таму што проста ну, не знаходзіць нічога лепшага, каб неяк спрабаваць збалансаваць залежнасць ад Расіі. Але мы бачым яго ўсё менш і ўсё менш нейкіх рэальных тут магчымасцяў, бо адна справа гуляць у мяккую беларусізацыю у гады там, у 18-19, калі сітуацыя пасля Крыма іншая, калі Лукашэнка ўвогуле гуляе ў міратворца, калі палітычна ўсё досыць змягчаецца ў краіне, і зусім іншая справа цяпер. І, канешне, так, старыя механізмы тут не могуць спрацаваць, цалкам слушна адзначылі, але новых механізмаў то Лукашэнкі таксама няма. Да, адзінае, што ў яго добра працуе, гэта павялічваць рэпрэсіі, у гэтым сэнсе не будзем ужываць эту метафору дна, которая ўжо прабіла дно сваім дном за все гэтыя полторы гады, але тое, што нешта новае, да, з'явілася, тое, што Лукашэнка пагражаў падчас яго выступу, і вот пачало на гэтыя апошнія дні ажыццяўляцца, што мы бачым, як наклалі арышт на кватэру дачкі Павла Латушкі, і ён інтэрв'ю заявіў, што там праблема яго стратэгічнага брата, з якім ён даўно не кантактаваў, і больш за то ён казаў, што іншыя сябры ягонай каманды таксама маюць нешта падобнае, проста са сваёй маёмасці, проста пра гэта яшчэ не агучвалі. Вось гэта проста сэнс напалохаць, ці яны сапраўды, вот, ну, скажам, тая ж самая метафора па 37-й год у гэтым сэнсе пачнуць ўжо змагацца не толькі з людзьмі, а з іхняй маёмасцю, каб ну, прадухіліць любую проста думку пра апазіцыйнасць, пра нічадумства. Ну, як мне зараз падаецца, гэта больш нагадвае вось тое, што рэпрэсіі, калі яны пачынаюцца, а калі няма зразумелага інструмента, як іх спыніць, то яны пачынаюць некую эскалацыю, шукаюць усе новых ворагаў. Шукаюць усе новыя магчымасці старым ворагам на салі. Сістэма штодня нешта вось удумвае нейкія вельмі дзіўныя рэчы. Ці то мы пачынаем вось разбірацца, наколькі моцна нас пакрыўдзілі немцы 70 год таму, чаму з гэтым не ўзгадаць. Ці вось як зараз завялі там справу на польскага суддзю, які адмовіў у экстрадыцыі Степана Кутілу. То бок знаходзяць нейкі ну, цалкам дзіўныя рэчы, і вось, ну, зараз можна яшчэ паціснуць там даных стратэгічнага брата Латушкі. Ну што, ну, хіба можна нешта сур'ёзна уявіць, што Латушка скажа, а, ну не, ну, калі ціснуць на стратэгічнага брата, ну і гэта ўсё, не, ну гэта ўжо апошняя кропля, ўсё, я здаюся, іду каяцца Лукашэнку. Ну, канешне ж, не. І цяжка сабе уявіць, што нехта, ну, сур'ёзна будзе на такое разлічна. Таму гэта проста яшчэ адзін ціск. І так, ўжо раней мы бачылі, як актывісты, як зараз за мяжой,
хваляваліся за сваю маёмасць, думалі пра тое, каб прадаваць кватэры, нешта такое. То пашырыць нічога новага. Канешне, у такой неправавой дзяржаве, як сённяшняя Беларусь, няма нічога дзіўнага, што могуць ціснуць самымі рознымі інструментамі. Тут ужо, пэўна, нікога гэтым не здзівіш. І таму ўлады тут хутчэй дзейнічаюць па інерцыі, чым з нейкім стратэгічным планам. Мне так здаецца, што гэта элемент такой гібриднай псіхалагічнай ідэалагічнай вайны, калі то, што як в шахматах кажуць, угроза страшнейшая за яе выкананне. Калі вось просто каб людзі это абмяркоўвалі, каб людзі тыя ж самыя за мяжой, якія выходзяць на акцыі, пачыналі б задумвацца. І вот то, што вот там запусілі нібыта нейкіх агентаў там Польшу, што яны там нібыта хочуць там сачыць за актывістамі, гэта ўсё стварэнне нейкай такой большай менавіта пагрозы, чым рэальных дасягненняў вынікаў. Як вы лічыце? Конечно, лукашенковская система, мы бачим, что опошли фактично полтора года, один фактично продукт, который лукашенковская система продукует, это страх. Это тотальное запуживание. И зрозумело, что страх от максимальных репрессий, он значительно больше, чем реальные максимальности этих репрессий. Бо за все, когда люди боятся, что их некто вылечат и разумеют, что они не прихильники режима, я за все это нагадываю, что у режима есть там подписи, которые отнесли за там за Побарывку, за Тихановскую, за всех кандидатов, сотни тысяч людей с их именами, пашпортными даденными, хатними адресами и докладным их подписом, что они не за Лукашенко. И нема ресурсов всех этих людей репрессовать. Не потому, что система там боится, что закона нема. Не, потому что просто ну, это нереалистично. И, вядома, нереалистично отсушить у всех людей, кто там выходит на акции, не идет за межо, и кожных их знайсти, кватеры у их там стриешных братов, и хотя кватеры отжимать. Ну, это целком нереалистично. Але так, конечно, система хочет продуковать страх и увогуле. Репрессии это ж не для того, как посадить там хлопца А, и там арештовать девчину Б. Не, репрессии это для того, как боялись все остальные. Тому просто ну, не треба вестись на такие манипуляции, и той факт, что там, у стрегешного брата латушки проблемы, это не значит, что завтра до всех родичей, у всех диаспору. Так фактично экстремистами уже можно просто признать Украину, успокоиться, альбо наоборот заразуметь, что так, все под погрозой, так, это реально, але треба с этим нечто робить, и треба хуже и политично дейничать, а не просто сидеть у страху. Мне здаецца, гэта цалкам такі разумны адказ на рэпрэсіі, на запужванне. Калі вот нашы дзве тэмы сённяшняй размовы аб'яднаць, гэта вот расейскую і тэму рэпрэсіяў, то гэта можна аб'яднаць в тым факце, што рэферэндум, важная для Лукашэнкі палітычная кампанія, пройдзе на фоне прысутнасці расейскіх войскаў якраз падчас гэтых самых ўжо славутых, скажам, вучэнняў, якія нарабілі столькі шуму. Па-вашаму, гэта які можа вот мець уплыў уздзеяння на гэты рэферэндум? Гэта Лукашэнку плюс ці хутчэй наадварот, это Лукашэнку некі не самы лепшы знак для яго? Не, мне здаецца, Лукашэнка акурат карыстаецца гэтымі вучэннямі. І ўвогуле, гэта вучэнне – это той момант, акурат калі абодва бакі карыстаюцца пагрозай, якая значна больш мае ўплыву, чым самі гіпатэтычныя дзеянні. То бок Расія ілюструе пагрозу, што вы глядзіце, мы можам нападаць на Украіну яшчэ і з поўначы, вось яшчэ і тут нашыя войскі, і гэта частка вялікай такой гульні з Захадам расійскай. А Лукашэнка заклічвае сваё грамадства, тому что, глядите, вот тут у нас российские войски, и коли что, коли раптом уявим себе, что у день референдума отбывается то же самое, что у жнивня 20-го года, то глядите, тут у отрознения от Казахстана навык не треба кликать войски АДКБ, не треба чакать, как прилетели российцы. Вот, все, я уже тут. И так само, вот, как с отсылками до белорусской мовы, Лукашенко снова-таки корыстается старыми методами. Як Лукашенко бачыў, што ў 15-м годзе ён змог, фактычна, ўсё адзіна з апошніх якомных прэзідэнцкіх кампаній, дзе ён змог пазбегнуць масавых вулічных пратэстаў. Акурат, калі людзі былі запужаны расійскім фактарам, расійскімі танкамі. Калі выбіралі паміж Лукашэнкам і Пуціным на танку. І так Лукашэнка зноў проста скарыстоўваецца гэтым механізмам і робіць альтэрнатыву, глядзіце, альбо ціха, спакойна праводжу рэферэндум, як хочу, альбо глядзіце ўжо расійскія войскі тутака. І так, на жаль, гэта досыць сур'ёзная пагроза, і ёсць усе прычыны меркаваць, што людзі і так, і без расійскіх войскаў, не то, як былі гатовыя зараз да вялікіх вулічных пратэстаў,
Ну, а з російськими військами і тим більше, на жаль, таких протестів чекати не випадає. Тому Лукашенко гадим, на жаль, користується. Дякую, Вадим. Про референдум, про знаходження російських військ у Білорусі, про нові кроки російсько-білоруської інтеграції ми говорили з Вадимом Мажейком. Це була передача «Розмова». З вами був Віталій Цяганков. Заставайтеся з Білсатом.